чув весёлку. Можна зараз і відпочити. Очинил ён дзвер, і музыкі ўвайшлі ў хату. А там яды рознага добра не злічыць. Наеліся, напіліся артысты і пачалі на ноч упрудоўвацца. Я заўсёды ля плота сплю і сёння там лягу, сказала Сёлка. а я под дверью лягу. Азваўся сабака. А мне будзе зручней на прыпечку спаць. Падаў голас кот. Уладкуйся на жэрцы пад страхой. Промовив Пелка. Размясціліся сябры і паснулі, а тым часам разбойнікі ў лесе стаіліся. Ідзі, кажуць. Прыведай, што робіцца. Падыходзіць ён да хаткі. Ціха, нічога не чуваць. Заходзіць унутр, цёмна. Дастаў разбойнік з печы смалячок. Ідзе да прыпечка, каб агонь запрыць. Аж бачыць, два вугольчыкі блішчаць. Хацеў выгарнуць іх, а кот з кіпцюрамі чэпіцца ў руку. За ім сабака на ўзгод і кусаць пачаў. А тут і певень злецеў у жэрдачку, ускочыў у плечы разбойніку і давай зрывой дзюбіць у голову. Разбойнік кулем заблок. Прямо на асфальт. То як штурханне яго ногой. Нібы рака бразнуў аб землю, падхапіўся, бегчы ў лес. Прыбег і расказвае сваім таварышам. У нашай хаце нейкая невядомая сіла пасялілася. Хацеў я на прыпечку размесціць, аж нехта мешаць мне ножом па руцы. Кінуўся я уцякаць, а хтось каля порога по нозе шабляй агрыў. Потым нейкі д'ябл з-пад скры страхі вылецеў, ды каб ён у голову пашмаў